Добрый день, сябры. Альгерд Бахаревич, апошняя кніга пана А, сумеснае выданне выдавецтваў Янушкевич Мінск і выдавецтва Вясна, город Прага. І мы сегодня размаўляем про эту кнігу. Я попрошу, калі у вас з'явіцца пытанне, у канцы мы, я думаю, знойдзем час, каб вы могли іх задаць. А пакуль я возьму эту миссию на себе. Апошняя кніга пана А, Альгерд выдаў яе. Это кніга пра персанажаў, якія знаходзяцца на самаізаляцыі. Адразу яны самаізаляваліся, можна сказаць, па сваім жаданню. У іх ёсць выбар, яны могуць заставацца на ізаляцыі, могуць не заставацца. А па меры развіцця сюжэта у іх такая магчымасць знікае. Яны альбо сядзяць у ізаляцыі, альбо смерць, да, перафразуючы слова аднаго рэвалюцыянера. Вось. І калі гэта кніга выйшла ў чэрвені, мы ўжо все сядзелі на ўдаленцы, многія нам надакучвала гэта все. Нам здавалася, што вось-вось лета, яно все ў разгары. І гэта эпідэмія, якая ў Беларусі, яна знікне. А эпідэмія, якая была ў кнізе Альгерда, яна к канцу кнігі, скажем, развіццё такое неаптымістычнае зусім. І мне здавалася, калі я чытаў, што Альгерд перабольшыў, канешне, весь страх у сваёй кнізе, у нас такога не будзе. Абсолютно. А цяпер, калі развіваецца другая хваля коронавіруса, мне здаецца, што Альгерд яшчэ больш напісаў прарочы тэкст нейкі, да? Скажы, калі ласка, вось такі доўгі уступ, а ты зараз, калі глядзіш на ўсіх да падзей з коронавірусам, ты успрымаеш па-новаму сваю кнігу з пункту гледжання эпідэміі, ізаляцыі, самаізаляцыі? Добры дзень усім. Вялікі дзякуй, што вы все сёння прыйшлі ў гэты няпросты час, у гэтай такой складанай сітуацыі. В прынцыпе, гэтая кніга, апошняя кніга пана А, яна і прысвячаецца ўсім чытачам, аматарам літаратуры, якія все роўна чытаюць, не гледзячы ні на што. Все роўна кніга для іх застаецца чымсьці настолькі важным, што хіба, напэўна, толькі смерць можа спыніць гэту любоў да літаратуры. Я, Сергей, на твоё пытанне паспрабаваў бы адказаць так. Можна я трошкі раскажу пра гісторыю стварэння апошняй кнігі пана? Ну, калі ласка. Так. Нейкім містычным дзіўным чынам атрымалася так, што я прыдумаў гэту кнігу яшчэ задоўга да таго, як слова коронавірус наогул прагучала на гэтай планеце. Гэта, напэўна, прайшло ўжо два гады з таго часу, як я задумаў кнігу, дзе быў бы такі сюжэт, нейкая кампанія людзей, кампанія інтэлектуалаў збіраецца ў пэўным менскім доме, і кожны вечар яны слухаюць казкі, а за вакном адбываецца нешта неверагоднае, эпідэмія, нейкая чума 21 стагоддзя. А гэтыя людзі все роўна збіраюцца ў цёплым утульным доме, все роўна расказваюць адному гісторыі і зусім, падавалася б, не звяртаюць увагі на тое, што адбываецца там на вуліцах. І з аднаго боку гэтыя людзі вельмі смешныя і наіўныя. З другога боку яны дэманструюць пагарду да гэтай пандэміі. Вось. Але ёсць насамрэч яшчэ і трэці бок, што для гэтых людзей нейкія інтрыгі, нейкая варожасць, такія скандалы, унутры літаратурныя, напрыклад, зайздрасць, усялякія такія рэчы, для іх усё роўна застаюцца важнейшымі за тое, што адбываецца са светам. Вось, калі коротка, праблематыка той кнігі, якую я задумаў. І вось я пачаў яе пісаць увосень 2019 году. Потым надышла зіма,
Я пісаў гісторыю за гісторыяй, казку за казкай, і потым здарылася тое, што здарылася. І свет раптам змяніўся і мой свет, змянілася і Беларусь, змянілася ўсё наша жыццё проста да непазнавальнасці, і гэтае наша жыццё дало мне вельмі шмат дэкарацый для маёй кнігі, нейкіх прыкладаў, нейкіх тыпажоў, мемаў нават. І все гэта я скарыстаў у кнізе. І тады, калі я яе дапісваў увесну, а выйшла она вельмі хутка, то бок дзесьці ў сакавіку я здаў рукапіс, а ўжо ў чэрвені кніжка ўжо выйшла у 2 выдавецтвах, Янушкевіч і Вясна. Тады падавалася, што, напэўна, гэта найвялікшае зло і найвялікшая праблема, якая перад намі паўстала ў 2020 годзе. У сваёй кнізе я скажу гэта без залішняй сціпласці, а вы ведаеце, тыя, хто чытае мяне ўжо даўно, што сціпласцю я ніколі не вылучаўся. Там было прадказана, прадугадана шмат што, тое, што з намі здарыцца. Але прадугадаць тое, што здарылася з Беларусю ў жніўні 2020 году, я не змог. І таму цяпер, калі я гляджу на гэтую кнігу, то я разумею, што няхай бы мы лепш заставаліся з каранавірусам і жылі з ім у нашых складаных, але все-таки таких дастаткова сямейных ужо стасунках. Мы трохі ўжо ведаем, хто гэта, як з ім жыць, як можна выбудоўваць з ім стасункі, камунікаваць, што можна пра яго думаць. Але няхай з гэтых 2 бедаў, якія абрынуліся на нашу краіну сёлета, няхай застанецца каранавірус, а другая бяда ўсё-таки сыдзе. Падыміце, калі ласка, рукі, хто яшчэ не чытаў кнігу Альгерда? У вас дастаткова шмат. У вас яшчэ, скажем, все наперадзе, і тут прыемнае чытанне вам. Пытанне да чаго? Я хацеў бы зрабіць, это не будзе спойлер, але Альгерд, сказаўшы пра кніжку, не закрануў крышку сюжэт. Але все пачынаецца з таго, што пан А, я думаю, Альгерд, я правильно адкажу, патлумачу, пан А — это не пан Альгерд, я думаю, з Альгердам это пытанне столькі разу задавалася, а гэта пан аўтар. І пан А, ён бярэ ў пазыку $10 000 і набывае дом у вёсцы, у які пераязджае, але дом аказваецца у кепскім стане, жыць там вельмі цяжка, складана, умовы кепскія, але ён неяк спраўляецца, і праходзіць год, трэба вяртаць пазыку. І ён прыязджае да таго выдаўца, у якога гэтыя грошы браў. Здаецца, грошай няма, і нейкі трэба выхад шукаць. І выдавец прапануе кожны вечар у яго гасцінным доме расказваць па адной казцы. З умовай, што казкі павінны быць цікавыя. Як толькі умова парушаецца, значыцца, трэба вяртаць грошы. А калі все 30 вечароў будуць цікавыя казкі, грошы не трэба вяртаць. І это галоўны герой, мы бачым, персанаж — гэта пісьменнік. Скажы, калі ласка, раз кніжка — это не апошняя кніга пана Альгерда, але ад цябе, як ад пісьменніка, ты што-небудзь уклаў у гэтага героя? Мне бы вельмі хацелася сказаць, што не, што гэта персанаж абсалютна выдуманы, але гэта будзе хлусня. Натуральна, я туды шмат уклаў. Гэтая жыццёвая неўладкаванасць пана А з кнігі, ягоныя пастаянныя сумневы, ягонае такое корпанне ў сабе. Усё гэта натуральна аўтабіяграфічна. Скажем так, я ўжо не першы раз раблю гэта. Я спрабую прыдумаць героя, які б не быў падобны да мяне, але у працэсе напісання кнігі ўсё роўна робіцца ясна, што ён
перамагае і што Альгерд Бахарэвіч там усё-таки вылазіць. Ну, скажем так, магчыма, гэта карыкатурная версія Альгерда Бахарэвіча. То бок я не пан А, я не падобны да яго. Я думаю, што я все-таки лепшы, разумнейшы, больш сумленны, вось, маральны такі больш. А пан А это такі даведзены практычна да адчаю цынік, і ён сябе вельмі любіць, і ён спрабуе любой цаной просто неяк выблытацца з гэтага складанага становішча, у якое ён трапіў. То бок я б на ягоным месцы не стаў бы так. Так, круціцца, выварочвацца, штосьці там прыдумляць, каб аддаць гэтую пазыку. Вось. Ну і у пана А, напэўна, ёсць яшчэ адна праблема. Гэта пісьменнік, якога забылі практычна. Вось. То бок яго імя яшчэ мільгае дзесьці там, яго запрашаюць на нейкія фестывалі прадмова, вот, на фуршэты нейкія, але насамрэч ягоная слава ўжо прыйшла. Але адзінае, што ў яго засталося, гэта такое уменне звязваць словы нейкім хітрамудрым чынам. Вось. І у яго застаўся вялікі багаж у сэнсе сусветнай літаратуры. І ён падманывае выдаўца в гэтай кнізе, таму што выдавец, разумееце, вот Сергей вельмі добра апісаў сюжэт гэтай кнігі. Выдавец хоча, каб пан аўтар кожны вечар прыдумляў яму новую гісторыю. І все ў кнізе здзіўляюцца, як это ён так вот можа кожны дзень прыдумляць па новай паўнавартаснай гісторыі. Але ніхто не здагадваецца, што ў прафесійнага пісьменніка насамрэч у галаве там столькі сюжэтаў не рэалізаваных. І калі раптам ён апынаецца перад такім выклікам кожны дзень па гісторыі, ён проста можа браць все тое, што все свае не напісаныя кнігі і у выглядзе гісторый распавядаць іх. Гэта таксама хітрасць. Гэта вельмі хітры і цынічны чалавек, персонаж маёй кнігі. Ось я хацеў крышку пазней пагаварыць пра творчую кухню умоўна твою, але ты падышоў да гэтай тэмы выдумляння гісторый. Скажы, ласка, мяне як чытача это пытанне займае. Мне цікава даведацца, як ты прыдумаў 30 гісторый. Я вот скажу таксама, што гэта кніга казак, яна пад загалоўкам казка, там 30 гісторый, 30 казак, але яны сучасныя, там все сучасныя рэаліі, гэта не тыя казкі, якія в дзяцінстве мы чыталі, народныя казкі, это там сучасны свет. І для мяне пры чытанні это было просто перакуліла уяўленне пра кнігу ад пачатку. Вось. І скажы, калі ласка, гэта 30 сюжэтаў прыдумаць, яны ў цябе неяк паралельна прыходзілі, альбо ты яны адкладваліся, пакуль ты не взяўся пісаць кнігу менавіта такую? Ну, тыя казкі, якія в апошняй кнізе пана А, гэта фактычна тое, што называецца у літаратуры аўтарская казка або апавяданне. Вось яны адпавядаюць гэтым жанрам. Або гэта аўтарская казка, або гэта звычайнае апавяданне, якое аўтар выдае за казку. Я паспрабаваў, Сергей, пражыць жыццё пана А, фактычна пішучы гэтую кнігу. То бок я сапраўды паспрабаваў паставіць сябе ў становішча героя гэтай кнігі, і кожны дзень з раніцы, прачынаючыся, я думаў, што я зрабіў бы на месцы пана А, апынуўшыся ў такой сітуацыі. Вось. Я уяўляў сабе, што я зусім не дома з Юляй у кватэры знаходжуся ў доме вось такога жорсткага патрабавальнага выдаўца. Я адчуваў нейкую паніку, што мне трэба напісаць сёння гісторыю. Але насамрэч гэта так і было. Кожны дзень я спрабаваў напісаць новую казку цягам месяца. Вось. Часам гэта атрымлівалася, часам гэта не атрымлівалася, а часам, як я ўжо сказаў, я ішоў на хітрыкі, у мяне ў галаве заўсёды ёсць ідэі для новых кніг, я проста скарыстоўваў гэтыя ідэі, ператвараў іх у кароткія тэксты. Тут ёсць
некаторыя апавяданні, якія фактычна яны это просто не напісаныя раманы. Вось. І ёсць апавяданні, скажем, чалавек роман Бурак, і тут ёсць апавяданне, я хацеў напісаць роман на 300 сторонак пра гэта все. А ў выніку атрымалася просто казка для апошняй кнігі пана А. Можа, все-таки яшчэ ёсць верагоднасць, што вернешся да гэтых казак і распішаш у... Ну, у мяне ўжо ў галаве ўжо ідэі для новых яшчэ 30-50 кніг. Вось. Но мне насамрэч можа быць і шкада, што некаторыя сюжэты і ідэі яны сталі проста казкамі, а не сталі вялікімі романамі. З другога боку, мне падаецца, што гэта кніга, якая напісалася, это все-таки кніга напісаная з любоўю да людзей. Адзін з выдаўцоў гэтай кнігі папрасіў мяне ў 2019 годзе, но он сказаў, натуральна, Альгерд, это поўная свабода, як бы ты можаш пісаць все, што заўгодна ў гэтай кнізе, але, калі ласка, зрабі так, каб у ёй была надзея, каб яна сканчалася нечым добрым, каб она давала чытачу надзею. І, в прынцыпе, я лічу, што ў мяне атрымалася. Напэўна, это самая чалавечная моя кніга. Ты узгадаў пра пісьменніцкія хітрыкі, да, якія ёсць. А скажы, калі ласка, вот ёсць у адной з частак пан А узгадвае апавяданне Эрнеста Хемінгуэя, якое выдаюць за самае кароткае апавяданне ў свеце, оно з 6 слоў складаецца па-англійску. Калі ў перакладзе, оно яшчэ меншым становіцца. Я секундочку зачитаю. Значит, это прикладно будет так, что продаются дзіцячыя ботики новые, те необуванные. Это Хемінгуэя апавяданне. І пан аўтар, а яго рукой ты пішаш у адказ апавяданне з 10 слоў. Якое гучыць так: паркоўка, плачу, там, дзе шлагбаум, матчына спальня была, направа кухня. Скажы, калі ласка, ты наўмысна сядзеў і пісаў гэта апавяданне, калі ствараў кнігу все-таки, альбо яна вот гэтыя 10 слоў тебе ўжо былі гатовыя неяк раней, ты просто падводзіў сюжэт кнігі пад яго? Не, я ўжо сказаў, што я стараўся все-таки уяўляць сябе на месцы пана аўтара, і гэтае апавяданне з 10 словаў было прыдумана ў такой прыкладна сітуацыі. Я дайшоў да гэтага месца і сказаў: Альгерд, зараз ты мусіш за хвіліну прыдумаць апавяданне з 10 словаў. Я адвярнуўся ад кампутара, 10 прыкладна хвіліну думаў і ў выніку прыдумаў апавяданне з 10 словаў. Хочаце верце, хочаце не, але гэта было менавіта так. Для мяне было вельмі важна перадаць адчуванні чалавека, якому трэба за хвіліну прыдумаць апавяданне з 10 словаў. Вось. І я гэта зрабіў, я не ведаю, удала або не, але мне здаецца, што атрымалася все-таки не горш, чым у Хемінгуэя. Ну, я лічу, да, я вельмі зразумела. Да. Просто выдавец там у кнізе сказаў аўтару: «Окей, гэта Хемінгуэй, гэта вельмі знакаміты пісьменнік. Ён мусіў з 6, ну а ты не Хемінгуэй, дык прыдумай з 10». Ты калі пісаў гэтую кнігу, напэўна, да, азіраўся на падобны ўзор ранейшы, это «1001 ноч». Да, і зараз часта, калі не памыляюсь, ты пра гэта таксама казаў у інтэрв'ю, параўноўваю, да, што нам натхняла цябе. І я зараз сустракаю часта меркаванні, выказванні, што вось вялікі ўплыў гэтых 1001 ночі казак персідскіх на гэтую кнігу. Ты калі пісаў, ты разумеў, што будзе такое параўнанне пастаянна і будуць часам можа і папікаць цябе, што ты перанёс проста форму на беларускі лад? Ну так, безумоўна, я гэта разумеў, я гэта рабіў свядома. Просто мы жывем у 21 стагоддзі і
вельмі часта нам просто нічога не застаецца, як прызнаць, што вось была такая вялікая літаратура, былі такія вялікія творы мастацтва, і яны заўсёды будуць з намі, і в прынцыпе выкарыстоўваць іх у сваёй творчасці, там нічога страшнага або ганебнага абсалютна няма. Мы гэта тое, што мы прачыталі, мы гэта тое, што мы прачыталі ў дзяцінстве, мы гэта кнігі. Это кнігі, якія мы прачыталі. І некалі я прачытаў «1001 ноч» і быў вельмі ўражаны. Наогул мае стасункі з казкамі, яны вельмі складаныя, і гэта гісторыя вялікай удзячнасці і вялікіх адкрыццяў. Я заўсёды любіў казкі, я любіў казкі братоў Грымаў, я любіў казкі Гауфа, я любіў класычныя все гэтыя казкі, я вельмі любіў і легенды, і міты. І заўсёды паўтараў в інтэрв'ю, што казка гэта наогул гэта крышталізаваная літаратура. Менавіта ў казцы, калі празаік піша казку, то робіцца зразумела, што ён за пісьменнік, ці мае ён здольнасці да пісьма наогул. Можна напісаць агромністы роман на 900 сторонак і назваць яго «Сабакі Европы», і ён будзе абсалютна бездарны, размыты, вадзяністы. А можа быць і не, можа быць ён будзе файны і геніяльны, але сапраўдная сіла пісьменніка, сіла празаіка, яна выяўляецца толькі калі ты пішаш кароткія тэксты, кароткія выразныя тэксты. І напісаць казку на некалькі сторонак значна складаней, чым напісаць роман на 900. Вось. І мне заўсёды хацелася напісаць кнігу казак. Мне хацелася паспрабаваць сябе на гэтым самым высокім узроўні літаратуры. І неяк паспрабаваць засунуць сябе, впіхнуць у шэраг гэтых пісьменнікаў, якія пісалі аўтарскія казкі. Я магу прыводзіць вельмі шмат прыкладаў, бо, разумееце, спачатку мы чытаем у дзяцінстве казкі, і мы не можам спаць. Мы, можа быць, плачам і крычым, калі мы зусім малыя, пачуўшы гэта, пачуўшы пра тое, як там, скажам, ліса скрала ад курачку або пеўніка. То бок это робіцца для нас падзея неверагоднага касмічнага маштабу. Вось. Потым мы смяемся з гэтага, але наша першае ўражанне ад казак ніколі не знікае. Она застаецца з намі ўсё жыццё. І пісаць казкі ўжо будучы дарослым чалавекам, это значыць пастаянна вяртацца да сваіх першых траўмаў, да свайго дзяцінства. У той самы момант, калі нам упершыню стала страшна праз падзеі, якія ніколі не адбываліся. Гэта і ёсць літаратура, калі тое, што ты чытаеш, оно ніколі не адбывалася, але оно з табой усё жыццё, яно тебе фармуе. Вось. І апошняя кніга пана А – это фактычна такая сустрэча з самім сабой маленькім. Вось. Я сам пішу казкі і зноў сустракаюся з хлопчыкам, які некалі не мог спаць, пачуўшы абсалютна трывіяльную гісторыю. А потым мы пачынаем, калі мы ўжо дарослыя людзі захапляемся літаратурай, мы пачынаем неяк чытаць тэксты пра казкі, мы пачынаем даведвацца, як пісаліся тыя казкі, мы сустракаемся з паняццем архетыпаў. Вось, мы праходзім вельмі доўгі шлях. І таму, просто чаму я гэта все кажу, давайте не будзем ставіцца да казкі, як да нейкага такога лёгкага жанру. Вось я ўжо сустракаў такія водгукі. Вот Бахарэвіч напісаў кнігу казак, это такі нейкі лёгкі жанр, да? Вот. Там, скажем, мы хочам чытаць Бахарэвіча складанага, а лёгкага не. Насамрэч, казка – это адзін з самых цяжкіх, складаных жанраў. Я себе дазволю такую ремарочку. Альгерд кажа, да, пра яго адносіны да казак, а я нагадаю, што уже год, это я не памятаю, які быў, гадоў 10 прайшло, Альгерд пераклаў казку «Холодное сэрца» Вільгельма Гауфа. І казка сама невялікая, а кніжка, она не маленькая, скажем, да, она тоўстенькая.
І там Альгерд напісаў паслямову. Я калі анонс гэтай кніжкі пачуў, думаю, ну, казка паслямова, ну, што это можа быць? Пасля я ўбачыў гэту кніжку па аб'ёме, думаю, ну, нічога сабе. І паслямова заключалась, скажем, зроблена такім чынам, што перакладчык, герой кнігі — это перакладчык, які перакладае Гауфа на беларускую мову, і за гэтым выбудоўваецца цэлы сюжэт. І я калі чытаў і думаў, ну, рэальнасць ці не, можа, сапраўды Альгерд трапіў на стыпендыю перакладаць Гауфа, і ён пераклаў гэту казку, да, змяніўшы там у выніку канцоўку. Вось, а пасля ён напісаў фактычна асобную кнігу пра гэта. І вось зараз гэта выйшла кніга казак. Это вот все-таки такая ремарка, Альгерда казкі не адпускаюць. Скажи, калі ласка, 30, нагадаю, што 30 сучасных сюжэтаў, да, пра наш свет. Ты хоць адзін з іх паспеў перажыць штосьці падобнае з таго, што ты апісаў? Ну, там, напрыклад, ёсць казка пра сцяг. Пра сцяг, які вісіць на высокім флагштоку. І вось чалавек на імя Сямёнаў, яму даручылі памяняць гэты сцяг, бо той ужо выліняў. Вось, і от Сямёнаў лезе па флагштоку, каб памяняць гэты сцяг. Кожны фактычна дзень я прыязджаю, мы з Юлій прыязджаем у 69-м тралейбусе каля плошчы дзяржаўнага сцягу. Вось, і кожны дзень я глядзеў на гэты флагшток. Вось, і такім вось чынам прыдумалася вот казка. Ці перажыў я гэта? Ну, напэўна, перажыў, калі ты глядзіш у акно 69-го аўтобуса і кожны дзень уяўляеш сабе, як ты лезеш па гэтай мачце і мяняеш гэты сцяг. І то бок я не хачу рабіць проста спойлераў тут ніякіх, расказваючы, чым скончылася казка пра сцяг, але ну, насамрэч я не перажыў, але унутрана перажыў. Ось, тут проста ёсць тэксты, якія мной пісаліся як казкі, але у жніўні і верасні 2020-го высветлілася, што гэта і не казкі зусім. Вось герой першай казкі, ён баіцца лічыць зубы, а ты не баішся лічыць зубы? Я баюся лічыць зубы дагэтуль, я вельмі баюся, это адна з маіх фобіяў. Вось, і там так, тое, што ў першых абзацах апісана, гэта я перажыў сам. Але гэта было вельмі даўно, а мы ж з вамі не верым у тое, што нашы ўспаміны праўдзівыя. Цалкам магчыма, што тое, што мы лічым праўдзівымі ўспамінамі, это мы проста прыдумалі самі. Ось. Там апісваецца сапраўды даволі, ну, паліклініка ў Менску, якая рэальна існуе. Ось. І калі я калісьці хадзіў лічыць зубы, то, напэўна, менавіта тады я прыдумаў гэтую гісторыю, але гэта было, зараз я скажу, 25 гадоў таму. Так што давайце падумаем, ці гатовыя мы верыць чалавеку, які ўспамінае штосьці, што было 25 гадоў таму. Ну, иногда это казка, и калі реальная поликлиника, реальное переживание Альгерда, яны мелі месца, то канцоўка казкі вас здзівіць. Яна сапраўды казачная, да? І это не абавязкова добрая і светлая казка. Альгерд, ты бачыў такое меркаванне ў сацыяльных сетках наконт кнігі казкі? Цудоўна. Цікава чытаць, да, ёсць паглынае, да, чытача. А той, што адбываецца паміж казкамі, нагадвае нейкае, да, кола, па коле, вот, всё марудна, няма дзвіжа. І толькі там к канцу кнігі там такі дзвіж пачынаецца сапраўднае кіно. Што б ты на такія заўвагі мог бы адказаць? Ох, ну гэта вельмі складана. Я сустракаў розныя меркаванні, і некаторыя кажуць, што якраз такі гэтыя інтэрмедыі паміж казкамі это тое, што прымушае чытаць далей, бо все-таки цікава гэты вот пісьменнік, ён напіша 30 все-таки гісторый. Або не, часам здаецца, што так, часам здаецца
што не. Я не ведаю, я абсалютна задаволены гэтымі інтэрмедамі. Там усё так паводле аўтарскай задумы і мусіла быць. Всё як бы мусіла развівацца вельмі павольна, а потым хутчэй і хутчэй і хутчэй. Вось. Ну, я не пішу для людзей, якія чакаюць ад кнігі менавіта нейкага дзвіжу, пастаяннай нейкай дынамікі. Вось. Я пішу для людзей, якія бяруць кнігу з адчуваннем, што іх чакае вельмі доўгая такая праца, вось, што яны будуць разбірацца, што яны будуць яе адкладваць, можа быць, на нейкі час. І я не з тых пісьменнікаў, якія хочуць, разумееце, папулярнасць любымі спосабамі. Вось, калі б я хацеў, каб мае кнігі прыгналі там за адзін дзень, вось, то я бы, напэўна, пісаў бы інакш, і выглядаў бы інакш, і жыў бы інакш. Вось, і, можа быць, цяпер бы сядзеў перад вамі і казаў зусім іншыя рэчы. Вось, ёсць адзін сакрэт з маімі кнігамі, і я збіраюся прытрымлівацца і далей такога прынцыпа. Я пачынаю кнігі заўсёды так, каб на першых старонках тыя людзі, якія не гатовыя да гэтай кнігі, яны неяк адсеяліся. Бачыце, вот «Дзеці Алендаркі», напрыклад, шмат хто кажа, што гэта вельмі файны раман. Недавно ён выйшаў у перакладзе на ангельскую мову, і вельмі шмат захопленых водгукаў, але ёсць людзі, якія сказалі, ну вот мы першыя старонкі пачалі чытаць, пра што гэта наогул. Вось. І я разумею, што я все зрабіў правільна. Калі людзі не змаглі з першых старонак прыдрацца далей, то, ну, значыць, напэўна, гэта не тыя чытачы. У гэтай кнізе ёсць такі уступ. Ён не надта доўгі, але ён вельмі важны. Гэта як бы такое нейкае пасланне ад нас, людзям будучыні, а можа быць, наадварот, гэта ліст з будучыні да нас. І мне вельмі важна, каб людзі, беручы гэту кнігу, не пачалі адразу чытаць казкі, якія, в прынцыпе, так атрымаліся даволі займальнымі. Каб яны адразу зразумелі, што маюць справу не з такой захапляльнай і лёгкай літаратурай. Каб яны спачатку пачалі думаць, потым адчулі да аўтара нейкі давер, і толькі пасля гэтага ўжо занурыліся ў свет прыгодаў, інтрыгаў, характараў, там, фікшну не нейкага. Вось. І, в прынцыпе, калі б я не быў Альгерда Бахарэвічам, то, можа быць, палічыў, што гэта неправільная нейкая стратэгія. Але, чорт возьмі, мы з вамі жывем у такой краіне, у такі час і ў такім свеце, калі практычна все, што вакол нас, яно так зроблена, каб нам усё спрасціць, каб спрасціць нашае спажыванне, каб спрасціць нашае ўспрыманне, каб нам было лёгка, танна і зручна. І я лічу, што літаратура – это адна з немногіх рэчаў на свеце, якая все яшчэ супраціўляецца вось гэтай лёгкасці, таннасці і зручнасці. І давайте, калі мы будзем адкрываць кнігу, мы будзем адмаўляцца ад такіх лёгкіх спосабаў існавання. Давайте мы хаця бы, чытаючы кнігі, будзем адчуваць сябе людзьмі складанымі істотамі, з вельмі складанымі эмоцыямі, людзьмі, для якіх няма чорнага або белага. Вось. А потым можна зноў загарнуць гэтую кнігу і ісці спажываць, купляць і сустракацца, можа быць, з пісьменнікамі, якія нас пазабавяць, кніжкі, якіх мы будзем праглынаць і забываць на наступны дзень. В этом сэнсе я, напэўна, выконваю нейкую, можа быць, не надта прыемную, не надта лёгкую місію заставацца сабой і паказваць усім, што можна заставацца сабой. Што ўсё роўна ёсць рэчы важнейшыя за прымітыўныя эмоцыі. Ну, такое вось казанне суботняе. Я вот таксама зраблю ремарку, такое сваё назіранне. Я калі прачытаў такі закід табе наконт этой кнігі,
мне узгадаліся сабакі Еўропы і частка нумар трэцяя частка неандэртальскі лес. І роўна такі закід я чытаў у адносінах да гэтай часткі, што штосьці там амаль па коле вельмі так расцягнута, што можна было напісаць коротка і все на гэтым. Вось. А пасля яшчэ пайшоў далей, і я прыгадаў водгукі на пераклад кнігі Архана Памука «Музей невіннасці». І там дзеянне расцягнута на некалькі гадоў. Сустрэча галоўнага героя са сваёй каханай, яно адбываецца па коле, яно 300 старонак, і людзі, хто просто кідаў, яны не маглі прадзерціся праз гэта, не маглі зразумець, навошта гэта. А для мяне эта кніга просто там найлепшая ў Памука. Да, і я гэта вытрымаю, і мне это чытаць зусім не лом. Да, чытайце іншых тады пісьменнікаў, сапраўды пагаджуся. Скажы, калі ласка, пан А паміж казкамі ён, як правіла, прадбачыць рэакцыя, якая будзе тых слухачоў увечары. Ён, як правіла, ён ужо ведае, што эта казка спадабаецца ім. А ты, калі напісаў гэту кнігу, ты ведаў, якія будуць рэакцыі чытачоў? Ну, конечно, ты ўсяго не мог бы прадбачыць, але нейкія эмоцыі, рэакцыі тебе прыходзілі да выхада кнігі? Ці апраўдаліся? Не, я нічога такога не прадбачыў, не прадугадваў. Ну, гэта, разумееш, гэта адна з тых рэчаў, якія вядуць пісьменніка наперад. Ты ў пэўным сэнсе і пішаш кнігі, таму што ты не ведаеш, якая будзе рэакцыя. Ты не можаш яе прадугадаць, і табе страшэнна цікава, што будзе. Таму не рэакцыі я такіх не чапраў. Я ведаю, што ў мяне ёсць даволі вузкае кола адданых чытачоў. Это людзі, якія чытаюць практычна кожную маю кнігу, таму што адна з маіх кніг калісьці ім спадабалася. І гэта не значыць, што ім кожная моя кніга спадабаецца, але яны ўсё роўна іх будуць чытаць. Я ведаю, што кожнай сваёй кнігай я частку чытачоў ад сябе адштурхоўваю і кожнай сваёй кнігай заваёўваю нейкіх новых чытачоў, якія адкрываюць мяне. Я напісаў ужо даволі шмат, 20 гадоў я пішу кнігі, і я бачу, як мой чытач змяняецца. Ёсць людзі, якія просто былі ў захапленні ад першых маіх кніжак. Я думаю, што, можа быць, большасць з вас пра такія кніжкі ніколі і не чула. Там практычны дапаможнік па руйнаванні гарадоў, там 2002 году, напрыклад. Вось. Тыя, хто чытае цяпер апошнюю кнігу пана А, яны мае першыя кніжкі і не чыталі. Вось. Таму я пастаянна бачу гэтую такую своеасаблівую ратацыю ў шэрагах маіх чытачоў. Ёсць людзі, якія прачыталі все мае кнігі, абсалютна усе. Вось. І яны мне кажуць, што в гэтай кнізе, нягледзячы на тое, што яна прасцейшая для ўспрымання, што яна чытэльная, прынамсі, да 200-й старонкі, што ўсё роўна Бахарэвіч у гэтай кнізе застаецца Бахарэвічам. Ён пазнавальны стыль, ось, абсалютна пазнавальнае пісьмо. А мне кожны раз хочацца напісаць такую кнігу, каб все сказалі: вау, так это ж просто нейкі іншы аўтар. Ён змяніўся. Я не ведаю, просто твоё пытанне, мне цяжка на яго адказваць, таму што лепш, па-мойму, спытаць у людзей, якія чытаюць. Я думаю, зараз за гэта перайдзем, але вот я яшчэ хочу апошняе пытанне задаць. Мы прагаварылі, да, пачатак кнігі сюжэтна, прагаварылі пра, ты сказаў пра канцоўку кнігі, якая, да, па-твойму, дае надзею на будучыню. А я зараз хочу да вокладкі звярнуцца і хутчэй да назвы кнігі. Апошняя кніга пана А. Яна зразумелая, да? Пан аўтар піша апошнюю кнігу.
расказвае вось. А як прыйшла назва? Яна даволі, ну, калі прачытаеш кнігу, яна відавочная, да? І зразумелая. Ці адразу яна прыйшла, ці былі нейкія іншыя варыянты ў цябе? Ну, самы першы варыянт гэта быў вельмі просты. Я хацеў назваць кнігу фантастыка. Вось так. Просто вот уявіў сабе вокладку, дзе будзе стаяць Альгерд Бехрэвіч і фантастыка слова. Мне здаецца, што гэта было бы вельмі сімпатычна. Але рэдактар кнігі сказаў мне, што не, гэта занадта проста, што гэта за назва такая фантастыка. Хто купіць кніжку пад назвай фантастыка, хто стане яе чытаць. Таму давялося падумаць, пачухаць патыліцу. Добра, і ў выніку я прыдумаў вось такую назву. Мне она таксама падаецца вельмі ўдалай. В інтэрв'ю «Камсамольскай праўдзе» ў чэрвені, калі адбылася першая прэзентацыя гэтай кнігі, я сказаў абсалютную праўду пра тое, як мне прыйшла гэтая назва і што она насамрэч значыць. Гэта сапраўды такое лёгкае заігрыванне са смерцю, гэта такі выклік смерці. Таму што будзем шчырымі, мы не вечныя, гэта кніга таксама пра гэта, што мы не вечныя. І часам мы адчуваем, як нейкае небачнае крыло накрыла нас сваім ценем, захінула ім, або мы вот жывем і раптам адчуваем нейкае халоднае дыханне. Хто гэта дыхае, што гэта было? Это працягвалася 1 секунду, але мы гэта адчулі. А гэта все наша смяротнасць, это нагадванне нам пастаяннае, што кожны дзень, калі ты жывеш, з табой можа здарыцца все, што заўгодна. Любое слово, напісанае табой, і любое слово, прачытанае табой, можа кожны дзень зрабіцца апошнім. Галоўны герой гэтай кнігі, пан А, ён настолькі неўладкаваны, нешчасны чалавек. Все, што фактычна ў яго ёсць, гэта ягонае ўменне звязваць прыгожа словы. Вось. І фактычна для яго эта кніжка, праўда, робіцца ў пэўным сэнсе апошняй, але пан А выдумляе, ён пастаянна хлусіць, ён пісьменнік. Вось. І ягоная задача, ягоная прафесія гэта прыгожа хлусіць. І насамрэч высвятляецца, што кніга-то можа для пана А і апошняя, але мараль кнігі, надзея, якая ёсць у этой кнізе, яна кажа, што нягледзячы ні на што, літаратура працягвае жыць, і кніга все роўна працягвае існаваць. І перад панам А стаіць вялікі выбар, ён можа абраць уцёкі, а можа застацца са сваім народам, са сваімі людзьмі, са сваімі чытачамі. І ён гэты выбар робіць на карысць чытачоў. Вось, ён застаецца фактычна. Ну, неяк вось так. Дзякуй, Альгерд. Зараз я хачу прапанаваць нашым гасцям, слухачам задаць пытанні, калі яны маюць да Альгерда па гэтай кнізе альбо па іншых кнігах. Калі ласка, падымайце руку, я падыду з мікрафонам да вас. Дзякуй, Альгерд, за кнігу. Гэта, дарэчы, моя першая кніга на беларускай літаратуры, якую я чытаю пасля 20 год заканчэння школы. Вось. І пытанне такое. Кожная казка павінна была пачынацца з фразы «міласэрдны Бог», а перад тым, каб адысці да сну, герой узносіць хвалу справядліваму ладу і дзякуе усім людзям, якія жывуць на нашай выспе. І вось мне пытанне, каму вы узносіце хвалу, калі адыходзіце да сну? Ну, сказаць вам шчыра, калі я засынаю, я ўзношу, напэўна, хвалу свайму Богу, а майго Бога завуць свабода. Вось. І напэўна, вот гэтай свабодзе, якая
дазваляе мне заставацца сабой і пісаць далей кнігі, і трэба дзякаваць. Але я дзякую, напэўна, таксама сваёй жонцы, побач з якой я засынаю, за тое, што гэтае кожны дзень ён як апошні, кожны дзень як апошняя кніга. І з узростам пачынаеш цаніць такія рэчы. Кожны раз, калі ты засынаеш, ты быццам бы паміраеш. І адыходзячы побач з любімым чалавекам, ты разумееш, што прынамсі, апошнія хвіліны яны былі файныя, яны былі шчаслівыя. Я чалавек, які, в прынцыпе, не хрышчоны. Мяне калісьці бацькі хацелі пахрысціць. Это было в 90-м годзе, калі было ўжо можна, калі ўжо было дазволена, і все кінуліся ў цэрквы і касцёлы у нас, і мае сваякі, і знаёмыя таксама. А я вось тады заўпарціўся і вырашыў, што я гэтага рабіць не буду. І, магчыма, апошнія 30 гадоў, якія я пражыў вось так, а не інакш, гэта і ёсць магчымым наступствам таго, што калісьці я адмовіўся хрысціцца і ісці ў царкву. І таму цяпер я не ведаю, мне нічога не застаецца, як толькі паўтараць словы Джона Леннона з адной з ягоных песняў «У каго ты верыш?». Я веру ў сябе, як Леннон спяваў «У Йока і ў сябе». Я таксама веру ў сваю Йока Оно і веру ў сябе. Спадар Альгерт, вось у кнізе такім лейтматывам праходзіць песня, бетховенаўская песня «Сурок». Вось чым абумоўлена ваш выбар гэты і неяк ён звязаны з тым, што ўвогуле дзеецца ў гэтай кнізе, калі гэта не спойлер увогуле? Так, дзякую за гэтае пытанне. Гэты бетховенаўскі матыў з'явіўся насамрэч у кнізе, я цяпер прызнаюся. Ён з'явіўся ўжо пасля таго, як рукапіс быў гатовы. Я перачытаў гэту кнігу разам з рэдактарам і вырашыў, што трэба яе ажывіць, што ў кнізе мусіць быць музыка. Калісьці зусім маладым чалавекам я пачуў вось гэтага бетховенаўскага сурка у выкананні адной сваёй знаёмай на піяніна, і яна мяне навучыла граць гэта на піяніна. І ў мяне гэтая мелодыя ўжо 25 гадоў, она гучыць у мяне в галаве. Яна настолькі простая, яе настолькі было проста граць на піяніна, што я ніколі пра яе не забываўся, і яна мне падаецца, па-першае, страшэнна шчымлівай, па-другое, там же пра што вядзецца ў тэксце, што чалавек быў у далёкіх краях, ён увесь час вандруе, ён такі беспрытульны, але ягоны сурок заўсёды з ім. І я не зусім уяўляю сабе нават сёння, як выглядае сурок. Вы уяўляеце наогул, што гэта за жывёла? Я магу сабе уявіць мыш, магу сабе уявіць кошку, але сурок, это нейкі вамбат або не? Я правда бы хацеў з вами абмеркаваць гэтую тэму. Вы чулі калі-небудзь слова вамбат? Вы уяўляеце сабе, як выглядае вамбат? І як ён стаіць на задніх лапах, вартуе сваю норку. Так вось, сурок — гэта вамбат? Нет, вы глядзіце на мяне як на ідыёта, а давайте прагаласуем. Сурок — гэта вамбат ці не? Не, гэта розныя жывёлы. Так, адтуль з'явіўся гэты бетховенаўскі матыў. Ты вандруеш па свеце з нейкай маленькай жывёлай і нават не ведаеш, хто яна, да якога віду яна адносіцца. Но яна табе чамусьці страшэнна дарагая. Калі мы паглядзім на пана А, то ён таксама, ён
ён беспрытульны, ён вандруе, у яго ёсць штосьці, што яму вельмі дарагое, вось, але ён не разумее ні што гэта, ні якую сапраўдную вартасць гэта мае, ці патрэбна гэта людзям, ці застанецца гэта наогул. То бок это такое вот, ведаеце, ўвесь час нейкія цені, ўвесь час нейкія недагаворанасці, ўвесь час нейкія фікцыі, містыфікацыі, увесь час адчуванне, што табе чагосьці не хапае і што твой шлях яшчэ не скончыўся. Вось усё гэта вельмі маё, вельмі мне блізкае, вельмі мне зразумелае, і это тое, пра што я пішу і буду пісаць. Спадар Альгерд, ўсё, што тычыцца гэтай кнігі, пытанні, якія мне былі, вы ўжо адказалі, і з вядоўцам также. Скажыце, калі ласка, кнігі, якіх вы вже больш 20 напісалі, адкажыце, у вас ёсць кніга, якая вам далася сама цяжка, і ёсць у вас самая любімая кніга вамі, канешне ж, напісаная? Дзякую за пытанне, оно такое прымушае мяне быць вельмі шчырым. Ну, пакуль што я лічу, што моя найлепшая кніга гэта «Сабакі Европы», і яна далася мне з аднаго боку вельмі лёгка, таму што я пісаў яе проста як гарэў, проста напісана на адным дыханні, такая вялізная кніга, ось, але гэта была вялікая праца, вельмі вялікая праца. Ось. Але гэтаксама як «Сабакі Европы», апошняя кніга пана А, для мяне яна таксама страшэнна дарагая і важная, таму што, напэўна, от, напісаўшы яе, я зразумеў, што я навучыўся гэта рабіць. Для мяне вельмі важна заўсёды было вось гэты прафесійны пісьменніцкі ўзровень. Цяпер, калі я перачытываю свае старыя кнігі, я вельмі шмат бачу іх недахопаў. Я б, напэўна, першыя 10 сваіх кніг бы перапісаў бы цяпер цалкам. Вось. А вот апошняя кніга пана А, это кніга, за якую не сорамна, я бачу, што я ўмею гэта рабіць. Гэта моя прафесія. Калісьці я зрабіў гэта сваёй прафесіяй, і нейкім цудам усё гэта атрымалася, і гэта дагэтуль моя прафесія, і я ўжо нічым іншым займацца не змагу, напэўна, і не збіраюся. І гэтую кнігу настолькі шыкоўна выдадзеную выдавецтвам Янушкевіч і выдавецтвам «Весна». Вось, эту кнігу не сорамна ні паказаць, ні чытаць яе, ні абмяркоўваць яе ні ў Беларусі, ні за мяжой. Ну, то бок, для мяне мае апошнія кнігі, яны заўсёды самыя важныя, самыя дарагія і самыя лепшыя. Дзякуй, сябры. Нам трэба вызваляць ужо залу, але я скажу, што зараз Альгерд будзе падпісваць кнігі для жадаючых. Унізе каля стэнда выдавецтва Янушкевіч, каля гардэроба. Спускайцеся, калі ласка, і прыватна зможаце задаць яшчэ Альгерду пытання. Дзякуй.